Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Не ведаю, як у вас, а у мяне сёння самы сумны дзень. Ой. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Топа. Прывітанне. Топа, а што з тваім настроем? А яго няма. Гэта чаму? Таму. Рмаў, не пазнаю цябе, Топачка. Ты ж звычайна такі вясёлы. А сёння усё не так. Што не так? Усё не так. О, што здарылася? Ой, да нічога асаблівага. Ну так, дробязі. На вуліцы дрэннае надвор'е, у футбол не пагуляць, на веліку не паганяць. Ай! Топа, але зіма на носе. Ага. Хутка выпадзе снег. Хутка. Ты ўпэўнена, Рыся, такога снегу, каб пакатацца на лыжах і санках, яшчэ чакаць і чакаць. Вау, Топа, дык можна пакуль заняцца якой-небудзь іншай цікавай справай. У мяне сёння адна справа. Сядзець ды сумаваць. Не, так не пойдзе. Я цябе выратую, сябар. Во, хочаш цукерку? Вядома, хачу. Дык я зараз збегаю, прынясу. Чакай, Рыся, чакай. Не трэба нікуды бегчы і нічога несці, не трэба. Рмаў, ад цукерак адмаўляешся. Топачка, ты захварэў. Не захварэў. Пакуль што. Просто я ўжо спрабаваў сёння разагнаць сум салодкім. І што, не атрымалася? Не-а. Можа, ты мала салодкага з'еў? Не, Надзейка так не думае. Яна выпадкова зайшла ў кухню, калі я сум цукеркамі праганяў, і ўбачыла абгорткі. Іх было многа. Ой, Надзейка стала сварыцца. Не, яна напалохалася і сказала, што сёння больш цукерак мне есці нельга, ні ў якім разе. Інакш абавязкова забаліць жывот. Рмаў, значыць, цукерак сапраўды было зашмат. Ды Надзейка проста не зразумела, што я хацеў цукеркамі вылечыць свой сум, каб яшчэ некалькі. І дакладна прыйшлося б ехаць да доктара. А такое падарожжа наўрад ці можа ўзняць настрой. Атрымліваецца, выйсці няма. Застаецца толькі сядзець ды сумаваць. Рмаў, Топа, а хочаш на камп'ютары пагуляць? Хачу, але не магу. Чаму? Да я сёння так загуляўся, у мяне быў складаны момант. Я ўзяў і з усяго размаху як ударыў па клавішах. Рмаў, і што цяпер? Цяпер камп'ютар у Цімыча. Ён абяцаў яго заўтра адрамантаваць. Заўтра! Зараз зразумела, чаму ты так сумуеш, Топа. Ты застаўся без сваіх любімых заняткаў. Ну так. А, Б, В, Г, Д, Е. Усім салют, сябры мае. Добрый вечер, Коска. Прывітанне. Ну, што ў нас добрага? Цішэй, Коска. А што, хтосьці спіць? Не, Топа сумуе. А, вось у чым справа. Ну, добра, Рыся, не будзем яму перашкаджаць. Топа, толькі ты, калі ласка, адсунься крышачку, каб мы твой сум не падтурбавалі. Коска, што ты робіш? Як што? Даю вам месца з сумам, бо мы з Рысей зараз гуляць будзем. Рмаў, здорава, Коска. А ў што? Ну, што хочаш, можам у даганялкі. Пачакайце, дзяўчынкі. Вы збіраецеся гуляць без мяне? Топа, ты ж не хочаш нічога рабіць, толькі сумаваць. Але вы павінны мяне суцяшаць і старацца прагнаць мой сум. Інакш, якія ж вы мае сяброўкі.
Мы, Топа, добрые сяброўкі. Просто у одной энциклопедии написано... Что? Во, успомнила. Сум – гэта эмоцыя, якая ёсць абавязкова у кожнага чалавека з самага нараджэння. Мол, і зрабіць, каб ніхто ніколі не сумаваў, немагчыма? Не, на жаль, час ад часу адбываюцца непрыемныя падзеі, ад якіх становіцца сумна. Напрыклад, забараняюць есці цукеркі, ці камп'ютары ламаюцца. Менавіта так, таму і сумаваць час ад часу проста неабходна. Я гэтага не ведала, Рмоў. Атрымліваецца, таго, хто сумуе, не трэба суцяшаць і весяліць? Не, сум – гэта быццам хвароба, толькі незвычайная. А чаму незвычайная? Таму што звычайная хвароба уцякае ад лекаў, а сум наадварот. Вось Топа настроіўся на сум, і мы яму не дапаможам. Чым больш мы будзем яго старацца развесяліць, тым горш ён будзе сябе адчуваць. Рмоў, коска, давай не будзем рабіць Топу яшчэ горш. Добра, не будзем. Давай гуляць. Дзяўчынкі! Возьміце мяне гуляць, калі ласка. А як жа твой сум, Топа? Мне надакучыла сумаваць, і я яго прагнаў. Кожны сам і толькі сам можа справіцца са сваім сумам. Вось я і справіўся. Рмоў, малайчына, Топа. Дык што, давайце гуляць? Шкада, але на гульні часу ўжо не засталося. Я ўвесь вольны час прасумаваў? Атрымліваецца так. Ой, як шкада. У наступны раз буду праганяць свой сум хутчэй. Выдатна прыдумана. А зараз ёсць час, каб паглядзець мультфільм. Ура! Глядзім! Ну што, Топа, больш не сумуеш? Яшчэ чаго? У мяне цудоўны настрой. Спадзяюся, і ў нашых гледачоў таксама, Рмоў. Вось у такім настроі і адпраўляйцеся чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым у ложачкі на мяккія падушачкі па цёплыя коўдрачкі. Самых вясёлых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.